Но Што ну? Які гэта выпуск ужо? 21. Гэта 21 выпуск чарговага падкаста. Вітаем всіх, з вами Лёша Вашкевич, Міха Сельгін. Здароў. Безалкагольнае піва. Так, Чым плюсы безалкагольнае піва тым, што яго можна піць падчас нашага падкаста і не будзе зашкварна. Не трэба яго больш хаваць у піўных кружках, як рабілі мы гэта раней. А мы гэта рабілі? Не ў піўных кружках, проста ў кружках. Ну так, цяпер можна гэтага не рабіць, цяпер можна... А ведаеш, чаго яшчэ можна не рабіць? Чаго? Можна не чакаць пашпарт новай Беларусі. Ты з тых, хто чакаў? Не, конечно, не. Быў хто-небудзь, хто чакаў? Сябры, перапіс насельніцтва тых, хто чакаў пашпарт новай Беларусі. У каментах адзначыцеся. Што думаеш з нагоды таго, што ў цябе не будзе красненькага? Чырвоненькага такого пашпарта. Ты про тое, што, здаецца, у Расійскай Федэрацыі акурат такі чырвоненькі. Яшчэ дажывем да часоў. Яшчэ дажывем да часоў. Паведа. Ну, да. У Польшы які сіні, здаецца. А можа таксама чырвоны? Я не памятаю, блин. Я не ведаю увогуле. А можа і сіні. Невядома. Якія колеры? У мяне толькі адзін быў Васільковы. Халера ведае, блин. Ну, у меня быў яшчэ калісьці украінскі, але я не ведаю, якого ён колера быў. Адкуль ён у цябе быў? Я до 96-го года быў грамадзянінам Украіны. Як так сталася, што ты стаў грамадзянінам Беларусі? Таму што я быў беларусам этнічным. Не, ну просто была нейкая фішка, што бацькі пасля развалу Саўка жылі ва Ўкраіне. І пасля развалу Саўка ўсім раздавалі пашпарты. Типа так, ну, цяпер грамадзяне Украіны, трымайце. Блин, я зараз думаю, трэба было не адмаўляцца ад гэтага пашпарта. Так можа яшчэ можна яго назад трымаць. Ты паглядзі, пачытай усе законы. Такія справы. Ну класна, як табе футбольчык? Слухай, ну чэмпіянат Еўропы нават у гэтыя часы ты не глядзіш? Не binge-watch ніякі еўра? Не, і не збіраюся. Не збіраюся? Блин, больш... Ты не чакаеш каментараў Паўла Баранова на СТВ, на СТВ, які каментуе гэта ўсё. Навошта Азаронак закупаў? Есть хто-небудзь, акрамя Навіцкага? Гэта ўсё, што ведаю пра футбол. Навіцкі, Марадона яшчэ ведаю. Навіцкі, Марадона. У якой камандзе гулялі Навіцкі і Марадона? Ну, Марадона я ведаю, што ён гуляў у камандзе Динамо Брест. Прыкладна за $1 мільён прыязджаў пафоткацца. Вось. Мае веды. Так што, вось, мне калісьці быў жарт. Якая яго клікуха была у Марадоны? Залатая рука? Ці што? Рука Бога? Яго. Рука Бога. Ось я думаў, што рука Бога гэта таму, што ён змог Динамо Брест на $1 мільён развесці. Іншых варыянтаў няма. Змог трымаць увесь лям даляраў у адной руцэ. Я заўсёды рэспектую людзям, якія ні на чым могуць зарабляць грошы. Нават на Динамо Брест. Гэта рэспект. А ты ніяк у тыя часы не перасекаўся з ім? Ты ўжо ў Мінску быў? Конкретно ў той перыяд я акурат такі быў у Варшаве. Мне акурат такі з адной рэдакцыі мне прапанавалі схадзіць пафоткаць, але я сказал, сорян, я не магу, я тут кабаносы ем. Ну, з нейкіх ракурсаў кабаносы былі падобныя на Марадону таго перыяду. Ну, я, як вы маглі здагадацца, не такі фанат футбола, каб усё кінуць і пабегчы на мяжу, каб пабачыць Марадону. Добра, давай так. Як здаралася, што ты не фанат футбола? Цябе матюкалі ў дзяцінстве, калі вы гулялі у футбол у школцы, ці што? Причем тут гэта? Просто я не разумею сэнс музыкі, я не разумею ввогуле ўсей канцэпцыі, чаму трэба ад гэтага фанацець. Ну не, ніхто не фанацее. Ну вось, чаму ты не глядзіш? Просто адказвай на пытанне. Памежная стражгранічная. Слухай, ну насамрэч я перыядычна спрабаваў, глядзеў, нават жыўцом хадзіў на адзін матч. Нават на адзін матч хадзіў, так? Нават ездзіў. Што гэта было?
Гэта я апавядаў пра гэта быў адбор на еўра ў 15 годзе. Беларусь, Украіна гралі во Львове. Ну так памятаю. Ну я з'ездзіў. Ну было прикольно, типа пакрычаць Пуцін хуйло. Пазней чуць аповеды сяброў, якія гэта все глядзелі по беларускаму тэлебачанню, як гэта все заглушалі. Типа нібыта гэта не было чутна на тэлеку. Вось. Ну на матчы, ну гэта ездзілі на той матч, хутчэй просто як чарговая нагода зганяць во Львову. Там на гэты футбол было пофігу, глобальна. А так, ну типа, я не ведаю, не разумею сэнс, я не разумею, як можна, ну мае нейкія такія патрыятычныя амбіцыі кажуць мне, што трэба нібыта заўзець за свае родныя каманды. Ну так. А праз тое, што беларускі футбол ён вельмі нізкага ўзроўню заўсёды быў. Адкуль ты ведаеш, ты ж яго не глядзеў? Слухай, ну я аднойчы сябрамі ў бары паглядзеў легендарны матч, што гэта была Баварыя БТ, здаецца. Можа быць. Калі БТ там перамагла 3-2, здаецца. І па рэакцыі людзей, і па рэакцыям соцсетак я зразумеў, што такое адбываецца прыкладна раз на 20 год у Беларусі. І разумеў, што ну гэта ўжо настолькі была нейкая неверагодная сітуацыя, што такое наўрад ці калісьці паўтарыцца. І наколькі я памятаю, з тых часоў такое прайшло ўжо 12-13 год, не паўтарылася. Таму я неяк раблю нейкую выстову, што ўсё ж такі беларускі футбол, ну па якасці не вельмі добры. А типа для мяне гэта нейкая такая асабістая здрада, калі ты, ну гэта маё меркаванне такое, ну просто я не то что здрада, но я просто не разумею, ну типа як можна, напрыклад, будучы беларусам, будучы, напрыклад, жыхаром Брэста, заўзець за, не ведаю, там, за Барселону. Ну ты типа, ты чалавек, які там вырос у Брэсце. Так, ну літары ёсць падобныя. Б, Р. Ну типа, ты вырос у Брэсце, у тебя павінна нейкая, можа там по-рознаму да свайго горада адносіцца, але павінны быць нейкія такія патрыятычныя памкненні, там, я не ведаю, каб заўзець за свой родны клуб. Па якой логікі я ніколі разумеў, чаму ты там заўзееш за клуб, па-першае, не сваёй краіны, не свайго горада, па-трэцяе, да якога ты ввогуле не маеш ніякага дачынення, просто ты ставіш там нейкую пальцам, тыкаеш у глобус, такі, все, я буду заўзець за Баварію, буду заўзець за Барселону, типа, якая логіка, ну, типа, я не разумею. Мой любимый клуб у дзяцінстве быў Депортива Ла Корунья. Ведаеш чаму? Потому что ў 5 гадоў я побачыў по тэлевізору такі, вау, у іх клёвая форма. Ну, вось, 5гадовыя дзеці. Я перыядычна са сваімі сябрамі, якія там глядзяць футбол, як гэта ўсё таксама абмяркоўвалі, таксама плюс-мінус такія ж тлумачэнні. Ну вось, я там з дзяцінства заўзею за Баварыю, тому што мне там падабаецца Баварыя, чаму падабаецца, я ўжо не памятаю, ну вось проста падабаецца. Ну гэта я не ведаю, гэта просто у дарослым узросце, калі там тебе там 35 год, так. Там заўзець, быць там фанатам чагосьці толькі таму, што ты ў дзяцінстве з гэтага пачаў заўзець. Ну гэта просто, я не ведаю, гэта, ну не то, што дэградацыя, но гэта нейкая адсутнасць развіцця, ну просто, блин, гэта я не ведаю. Ты чамусь у 35 год не ходзіш, там не смокшаш сіську сваю маці, хаця у дзяцінстве табе гэта падабалася. Ну, блин, я не разумею логіку просто людзей. Я узгадваю, як ты у апошнім падкасці распавядаў пра групы, якія з дзяцінства. Гэта плюс-мінус тое самае. Ну, типа, ну так, я, типа, гэта ўжо так... Ну, гурты гэта ўжо такое разнавіднасць, гэта не іншае, гэта акурат такі разнавіднасць скуфаўства, блин, калі ты просто там, ну, я не адмаўляю, мне таксама такое ёсць, калі я спрабую для сябе новыя гурты адчыняць, але разумею, што наўрад ці там у маім жыцці з'явіцца гурт, які я полюблю больш там за Депеш Мод ці Франц Фердинанд, які я там полюбіў калісьці, там, вось там, ну, можа, не ў дзяцінстве, але там год 15 таму, там мае там музычныя упадаванні цалкам сфармуляваліся. Але з футболом, ну я просто гэтага не разумею. Ну, я разумею, там, ты дзіця, тебе 5 год,
там 3 гады, там колькі там год ты там полюбіў каманду, тому что я не ведаю там, тому что форма тебе спадабалася, колер спадабалася, ну типа такого, але ты 35 год, ну камон, блин, ну ты некі, блин, уже стаў там себе, я не ведаю, некие банки, что ставить 35 год уже трэба. Блин, я не ведаю, ну неяк там тлумач сваё упадабанне, там сваё фанатство. Я ну там по-рознаму можна ставіцца там для ўсіх гэтых фанацкіх плыняў там, тому что там перыядычна там і ксенофобія, все астатняе ёсць, там, ну, там шмат якія там чувакі гэтым адзначаліся і ў Беларусі тым ліку, але в гэтым плане я людзей там паважаў, калі там, ну типа, камон, ну наш у нас ёсць Дынамо Брэст, дрэнныя хуёвыя, які-ніякі, але гэта наш, блин. Ну, типа, блин, мы будзем за яго заўзець. Там. Ну, типа, ну, і я просто так, як прыклад свайго горада прывёў, блин. Іншыя там, то, што там гэтыя фанаты там робяць, там, б'юцца, не б'юцца, ну, раней гэта было зараз, наколькі я разумею, фанацкага руху, як такого ў Беларусі няма. Все под контролем БРСМ. І все з'ехала ва Ўкраіну. Ну, таму як бы гэтых людзей паважаю. Людзей, якія там заўзеюць просто простое, што яны заўзеюць дзеля таго, каб заўзець, ну гэта неяк, я не разумею гэтай логікі, гэта логіка просто некая, прабачце, можа я не правы, ну, я чую яшчэ такое, што типа мне падабаецца там Барселона, таму што мне падабаецца там прыгожы футбол, там типа там яшчэ што-небудзь, так блядь, а заўзець навошта, ну включай тэлек, глядзі просто, ну там просто як глядач, калі тебе падабаецца прыгожы футбол, ну типа для меня гэта нейкі далёкі свет, так что можа у тебя сваё меркаванне, можа ты растлумачыш, за які ты там заўзееш клуб, ну типа я не заўзею ні за што, я толькі за тое, сорі, што перабіў. Што яму ёсць што сказаць про футбол? Ну футбол глобальна, гэта спартыўны падкаст цяпер, давай. Футбол мне глобальна не цікавы, як сам, як чаму табе не цікавы футбол як спорт? Таму што яго не цікава глядзець. Глобальна, ну, мне не цікава. Калі ты апошні раз глядзеў футбол? Уключаў мэтанакіравана? Некалькі месяцаў таму. Так, што гэта было? Ну, і драк заставіў. Нейкая там англійская ліга, там штосьці гэта было... Прэм'ер хутчэй за ўсё ліга. Хутчэй за ўсё. Ну, гэта было хіба яшчэ ўзімку, вось недзе, што гэта магло быць. Невядома. І там была нейкая просто... ОПЛ. Прикольная гісторыя, якую я не запомню, якая заключалася ў тым, што там была нейкая каманда брытанская, якая нібыта была аутсайдерам, але там взяли нейкага новага трэнера, які там каманду вывеў, церена ўсіх раз'ёбвае, і там была нейкая просто нібыта крутая сустрэча з нейкім клубам, які таксама ўсіх раз'ёбвае, там было невядома, чым скончыцца. Я так глядзеў, што я ўжо не памятаю, чым все скончылася. Як каманда называецца? Як каманда называецца. Настолькі гэта было нецікава. Ну гэта просто... Ладно, можа гэта і было цікава, но але гэта мне не было цікава. Як прыклад, хакей, по моему меркаванню, як гульня, за якой ты назіраеш, глядач, яна значна лепш. Яна значна лепш. Гэта, ну, блядь. Таму што там больш экшана, таму што... Шайба, пізацыя, Що, гэта экшн? Там сапраўды ёсць хуткасць, там няма нейкага... Там все адбываецца хутка, там гэта як не тайм і перыяд называецца. Гэта все... Я не казал, што я фанат хакея. Я кажу, што гэта мне як чалавеку гэта цікавей назіраць за гэтым, тому што гэта больш... Ну, плюс за ўсяго я там, як журналіст, там ішоў там Брэсце, там, калі там з камеры хадзіў, там перыядычна быў на розных там на розных спартовых мерапрыемствах. Я ведаю, што такое, типа, калі ты працуеш на футболе, калі ты працуеш на хакеі, калі там працуеш даже нават там, не ведаю, на гандболе. Ну, футбол з усяго... Не ведаю, можа, гэта, конечно, праблема брэсцкіх камандаў, у тых матчах, на якіх я быў. Футбол, гэта было самае заўсёды нецікавае. Там гандбол, таксама можна по-рознаму ставіцца, але там, напрыклад, каманда Мешкова, гэта было цікава, гэта былі крутыя гульні, сапраўды, там, на якіх я бываў. Ось я не бываў, я пра гэта цяпер. Ну,
Трэба было. Ну вось, там былі лігі, там калі яшчэ былі такія нармальныя лайтовыя часы, то бок гэта там першая палова 10-х гадоў, калі там прыязджалі розныя там каманды там з Македоніі, яшчэ адкуль-небудзь там, ну типа на гэта было цікава паглядзець, типа. Блин, а я вось толькі я не памятаю, калі я апошні раз быў на хакеі, але адзін матч мяне вельмі крануў, вельмі запаў. З універа нас пагналі на прэзідэнцкі кубак, типа кубак прэзідэнта, не памятаю, як гэта называецца, калядныя там нешта ці нешта ў гэтым родзе. Рождественскі турнір. Во, яно. Быў калісьці? Не, якой быў. Я там пабачыў гульца нумар 1, першага, самого. І гэта быў, ну, вось, ведаеш, вот, мех бульбы, калі вось ты яго на нейкія ножкі пасадзіш, 2, і вось так пнеш, і ён пакоціцца кудысьці. Вось гэта было літаральна яно. Я глядзеў на гэта і думаю, матка боская. Тады я такіх слоў не ведаў, канешне. Але у гэтым тады я б сказаў менавіта гэта. Гэта было... То бок ты той чалавек, які бачыў жыўцом Лукашэнку і нічога з гэтым не зрабіў. Слухай, ну, мы ведаем іншыя прыклады. Калі падыходзілі проста, ну, на адлегласць выцягнутай рукі, і замест таго, каб кніжкай па галаве трэснуць, кніжку дарылі. Што гэта такое? Я гэтым не займаўся. Блин, у меня есть гісторыя, як я бачыў Лукашэнку жыўцом. При вельмі такіх незвычайных абставінах. Гэта быў, калі ты ў туалет там у поездзе? Не. Іншая сітуацыя. А я не распавядаў гэтую гісторыю, хіба не? Давайте. Гэта было недзе ў 2004, то бок 20 год таму. Ён быў прэзідэнтам, нічога сабе. Да. Ну, то бок, за гэта слова ён выконваў там абавязкі якісь. 2004 год, блин. І, карацей, мы тады з бацькамі на машыне падарожнічалі па Беларусі, і штосьці там, здаецца, з Віцебшчыны, з Браслаўскіх азёраў вярталіся праз Мінск, і едзем на машыне майго айчыма, яго тады Таўрыя была, гэта для гісторыі ніяк не важна, чамусь я вырашыў гэта узгадаць. Не Пасат універсал. І гэта, як па маіх нейкіх дзіцячых успамінах, гэта было недзе на Свердлова. Мне так неяк здаецца, тому што я у той тады мы не жылі ў Мінску, я не жыў у Мінску, я не арыентаваўся ў горадзе, але па маіх успамінах гэта штосьці нагадвае Свердлова, вось плюс-мінус раён. Едзем, тут дарогу перакрываюць даішнікі, мы там становімся ў бок разам з усімі, і ну і чагосьці чакаем. Едзе картэж. Едзе картэж неяк незвычайна. Спачатку едуць нейкія такія пазадарожнікі, там адзін, другі, трэці. Потым едуць пасля пазадарожнікаў там розныя лімузіны, типа там адзін, другі, трэці. І па самай сярэдзіне гэтага картэжа, ну, чамусьці, ось такой римской свиньей, таким квадратом, едуць мотоциклы суправаджэння. І в самом цэнтру гэтай свінні была іншая свіння. Ну, быў адзіны мотоцикл, таксама суправаджэння. Ну і за рулём там сидзеў чел, і у іх такая, ведаеш, па-першае, мотоциклы былі такія, мне падаецца... Гэта чопер быў ці спартовы байк? Гэта былі... Я спадзяюся, што гэта не эфект Мандэлы, але мае дзіцячыя ўспаміны кажуць, што гэта былі мотакі. Па-першае, гэта былі мотакі, як Харлі Дэвідсон, такія, як былі у Т-1000 у Тэрмінатары другім. Больш за тое, форма суправаджэння, яна была нейкая такая, типа, ведаеш, парадная, што яны таксама выглядалі, і шоламы былі такія, акурат, як у Т-1000, блин, ну, сур'ёзна. І вось па самому цэнтру... І хлопчык сядзеў. Что? І хлопчик сядзеў на мотоцикле. Не сядзеў хлопчик. З драбашом, не? І, слухай, ну гэта 2004 год, гэта было лета, ён яшчэ не нарадзіўся. Ён нарадзіцца толькі праз... Ну ладно, ён 31 жніўня, 30-го, ну, гарацей. Блин, можа, он не ехаў акурат такі ў радзільню. Ці... Праз 9 месяцаў ён нарадзіўся. То ведае. Ну, карацей,
Ну і саунд-цэнтры гэтай свіні ехаў таксама чувачок на матацыкле на гэтым самым Харлі Дэвідсоне паліцэйскім, ну не паліцэйскім, такім вось парадным Харлі Дэвідсоне суправаджэння. Таксама ён быў апрануты ў гэту самую форму Т-1000. Акуляры былі такія сонцаабаронныя. І пад імі быў бачны гэты характэрны нос і вусы. Характэрны нос і вусы. Якія не зблытаеш ні з чым. Вось такая гісторыя. Так я... Хіба гэта адзіны быў выпадак, калі я бачыў яго. За ўсё сваё прафесіянальнае жыццё ты не бачыў? Цябе не дасылалі там нікуды? Паглядзець, пафоткаць, пасідзець? Ну, пасідзець было, канешне. Штосьці не прыгадаю. Хіба не. Штосьці... Ну, недзе там побач быў, там, ну, плюс... Ну, бачыў яго ў верталёце, калі ў той дзень, калі ён там прызямляўся з калашнікавым без ражка. Ну, типа, але такое... Типа так глобально, как близко. Ну, там было адлегласць метраў 5, можа, ён прыязджаў. Ну, столькі такі быў выпадак. Окей. Ну, і ось мяне ад хакея яшчэ, канешне, ось гэты весь флёр, усе лядовікі гэты, то, што гэта спорт number one in our country, you know? Маладзечны быў лядовы палац? Так, ну, зрабілі там, здаецца, ці пад дажынкі, ці так, ну, гадоў 10 мы там нават каманда нам маладзечная ёсць. Вось. Ну, такі, караці, я невялікі фанат хакею, для мяне ён вельмі такі... Ну, не ведаю, караці, не для мяне гульня, я там некалькі разоў глядзеў, дарэчы, калі быў чэмпіянат міра, які там, не памятаю, 12 ці 14. 12. Не, я глядзеў яго, ну, караці, нейкі глядзеў, или я так... Адзінае, што мне зноў падабалася на гэты раз, такі я фанат спорту, на гэты раз мне падабалася нават не форма, а мне падабалася назва Pittsburgh Penguins. Я такі, вау, пінгвіны на льду. Гэта ж круто. І калі я... Ну так, і яшчэ у мяне быў гэты самы часопіс з налепкамі, дзе там дакладна палова часопіса з налепкамі, здаецца, нешта такое. Не мой ён быў. Я не ведаю, якім чынам ён да мяне папаў, але там былі таксама развароты з Чикаго Пінгвінс. Я такі, да, НХЛ, пінгвіны, круто. Але не глядзеў ніводнай гульні, не ведаю, што гэта такое. Карацей, хоккей не для мяне. Ясно. Что скажешь про футбол и евро? Есть что сказать? Слухай, ну я гляджу, чисто гляджу за клёвой гульнёй. Нічога не могу сказаць, ні за каго там не балею, не заўзею. Але, ну так, цікава. Цікава бінжу-вочыць. Хутка ён скончыцца. І зноў нічога пачаўся. Слухай, ўжо і сканчаецца. Украина, адзінае, што могу сказаць, сёння Украина нікуды, сёння яна вылецела. Учора мы выходзім у чацвер раніцы. Учора, канешне, учора, прабачце, сябры. Ой, з гэтага самага. З пазаранку не распазнаў дні якія. Вось. Какія віды спорту яшчэ ты ведаеш, Міхась? Гэта, як ён называецца? Бадмінтон. Там, дзе ў піва кідаць шарык. Бирпонг? Бирпонг. Так. Слухай, ну я памятаю, быў у Беларусі гэта самы чэмпіён. Я забыўся, як зваць чэмпіёна, але там быў нейкі хлопец. Мужчына быў нейкі, які вельмі добра гуляў настольны тэніс. І таму мы, і не ведаю чаму, мабыць таму, у нашай школцы было шмат сталоў. Мы ходили весь час, гуляли. Нават мы здурнелі так, што нават на пераменах мы беглі ў клас, экспарты апошнія там складалі, рабілі сетку з падручнікаў. Падручнікі, якія іншыя падручнікі бралі ў руку і беглі туды-сюды вокруг гэтага стола. Гэта падкаст пра... І гэта ніяк не адлюстравалася на твоім жыцці. Не, я дагэтуль беру так і... Так, выкарыстоўваеш кніжкі. Так, ну не чытаць жых. Ясно. Што яшчэ цікаво ці адбылося на жыцці? Можам абмеркаваць твой любімы серыял The Boys. Таму што я паглядзеў 4 серыі. Вау, і як табе? Да ты што?
Ну, можаш пачаць ты, чаму табе, як табе? Ну я даведаўся, што там усяго 5 сезонаў будзе, такі, у меня ж коміксы ёсць, якія я набыў на нейкіх сайціках. І пачаў іх чытаць. І вось такая... Тут я чытаю коміксы, там я гляджу серыял. І ўсё гэта мне дае нармалёвае адчуванне. Ну што, комікс лепей? Ну, я так пакуль яго, ведаеш, нікуды не спяшаюся. Ён ж будзе там до 5-го сезона, до 5-го сезон, калі ён выйдзе. Ну, до гэтага часу дачытаю, все норм. Але, табе не спадабалася апошняя серыя, дзе Хоумлендер разносіў? Хоумлендер вярнуўся да хаты. Ну, слухай, гэта пакуль што самае яскравае, што было ў серыяле, і ёсць падазрэнне, што гэта будзе адзінае, што я запомню ва ўсім сезоне, як там не ведаю, тому што мінулы сезон я реально адзінае, што памятаю, то што там Джейн Эйр грала ў нейкі момант, і ўсё, Я не ведаю, я зразумеў, што мне максімальна нават не столькі сезон гэта не цікавы. Я зразумеў, што мне ўвогуле весь серыял не цікавы. Ну, я не ведаю, як яны... Як можна заўзець 35 год? Серыял! Тьфу! Ну, слухай, у яго шмат праблем у гэтага серыяла. Які? Не, галоўная праблема, Саймон Пег, ён у коме ляжыць. Вось гэта адзіны хіба персанаж, з якім я себе магу адлюстроўваць. Потому што я гэты сезон гляжу, нібыта ў коме знаходжуся. Я не ведаю, насамрэч, я не ведаю, які момант і што паламалася ў гэтым серыяле. Можа, ён заўсёды быў такім. Я не кажу, што ён дрэнны, я просто кажу пра свае адчуванні, пра сваё ўсё гэтае. Яго мне не цікава глядзець. То бок мне нейкія людзі, нейкія персанажы робяць нейкія дзеянні, я такі, я апошні раз такое адчуванне глядзеў, атрымліваў, калі глядзеў серыял, якім таксама фігуруе слово пацан, калі я глядзеў, такі думаю, навошта я гэта гляджу? Навошта мы ўвогуле яго глядзелі? Я не разумею. Ну, слухай, для мяне, па-першае, шок тое, што яго рэйтынг вельмі добры, колькі там зараз 8,6. Для мяне шок, што ты глядзіш на гэты рэйтынг, навошта ты гэта робіш? Як ты ўвогуле, ты убіваеш The Boys Ratings? Нет, я заходжу на той сайт, дзе я гляджу, і там рэйтынг... На Амазоне Прайм я не бачу такіх рэйтынгаў. А дзе ты глядзіш серыял The Boys? На Netflix. Перакладзе Гаўрылава. Ну, карацей, я яго гляджу, мне сапраўды сюжэт, здаецца, штосьці намагаюцца, уводзяць новых нейкіх персанажаў, і персанажы самі па сябе там ідэя там цікавая, яшчэ што-небудзь, але ў выніку мне не цікава глядзець. І гэта я максімальна сижу, максімальна заўсёды перыядычна паглядаю ў тэлефон, таму што мне ў пэўны момант не цікава. Персанажы, здаецца, як бы самі па сябе, так калі просто так апісваць іх, як іх партфоліо, здаецца, збольшага і цікавыя. Але не працуе канцэпцыя, вось самога серыяла. Просто, мне няма ні з кім сябе ў гэтым серыяле сапраўды там параўноўваць, там за нейкага перажываць, там яшчэ... Ось ёсць там персанаж, як яго гэты сын Пега. Сын Пега. Карацей... Ён як бы такі... карацей, гэта той персонаж, з якім ты любы там глядач мусіць сябе там параўноўваць, таму што он такі максімальна там Хьюі, но ты мусіш з Хьюі там себе параўноўваць там, таму што ён такі, ведаеш, таму што у яго няма суперздольнасцяў, ён той проста, каго ты глядзіш на гэтых. Так, гэта той чалавек, які уведзены ў сюжэт, з якім там гэты свет з табой знаёміць. І за ім ввогуле не цікава назіраць. Тому што ввогуле там нічога не адбываецца. Персонажы все, там, Бутчер, там, за ім не цікава наглядаць. Хоумлендер там появляецца, там, толькі одна серыя была прикольная. Класны быў эпізод, калі Хоумлендер, калі гэта Хьюі за ім паляваў, там павінен быў паставіць жучок ці нешта яшчэ, просто праслухаць іх. І гэта было ў 3-й серыі гэтага сезона, здаецца, напрыканцы. Калі гэта было на лядовым, дарэчы, у лядовікі, калі ўсё гэта адбывалася, калі былі танцы з гэтымі зоркамі, суперзоркамі. І ён там пачаў усіх сваімі лазернымі штучкамі. Пра гэта таксама вельмі вялікая праблема, гэта гвалт, як ён паказаны ў серыяле. Так.
і ён таксама ніякіх эмоцый мне не пакідае. У меня такое адчуванне, што там і гвалт, і усе гэтыя пошлыя жарты, все гэта дадаюць просто для галачкі. Потому что нібыта вось неяк стваральнікі серыялы, шоураннеры просто нібыта так заигрываюць з тобой там, вось глядзі, якія мы дерзкія, крутыя, мы вось тут такое зробім, вось, блин, потому что ніхто так не можа зрабіць, а ты так глядзіш, думаешь, блин, чувакі, ну як бы вы гвалтам спрабуеце 24-м годзе здзівіць каго-небудзь, ну гэта не працуе, там я просто там сходу могу некалькі серыялаў назваць, дзе таксама выкарыстоўваюць гвалт, і гэта робіць значна лепш. Назови. Блин, не ведаю, Рік і Морці, блин. Блин, не глядзеў. Ты глядзіш там, гэта, прычым гэта анімацыйны серыял, і там гвалт выклікае там, ну, прынамсі, выклікае нейкія эмоцыі. Я памятаю, я 24 глядзеў. Ты не глядзеў? 24 гэта вельмі клёвы серыял, дзе здымаецца галоўную роль Кіфер Сазерленд, сын Сазерланда, які на прошлым тыдні пакінуў нас, атрымаў пашпарт, но у Беларусі гэта все не важно. Карацей. Про кого ты кажаш? 24 серыял, ён з назвы... Колькі там серый? Сур'ёзна. У адным сезоне 24, таму што адзін сезон гэта адзін дзень. І паміж сезонамі там нейкі перапынак там по паўгады, паўтары гады, ну, у сюжэтнай лініі. Вось, 24 серыі, адным сезоне, адна серыя, адна гадзіна. Вельмі клёва. І гэта ён пра людзей, якія... Там прыкладна 7 гадзін, як персонаж спіць. 7 серый. Гэта вельмі цікава паказана там, дарэчы. Гэта, ну, то бок яны павінны, нешта адбываецца, і там ёсць спецыяльны, як бы мовіць, спецыяльныя counter-terrorist unit, людзі, якія змагаюцца з тэрарыстамі. І там, як паказаны, там, ну, то бок там, не ведаю, нехта хоча ўзарваць ядерную бомбу ў Сан-Франциско. І гэта, то бок ты такі, пачынаеш глядзець сезон, такі, блин, нехта там гэта хоча зрабіць, гэта яны таго шукаюць, сяго шукаюць, тут сюды уламваюцца сюды. Потым нешта адбываецца, і ўсё з ног на галаву, і пачынаецца іншы сюжэт развівацца. Такі шпіёнскі, вельмі клёвы трылер. І там паказаны, ось, калі там паказваюць жорсткасць нейкую, там сапраўдную жорсткасць, і там, ну, типу, ну, вось, гэта тэрарыст. І ён ведае, што, ну, хутка, нібыта ведае, што будзе недзе ўзрыў. І трэба даведацца, недзе будзе выбух. І трэба даведацца, дзе ён будзе, як яго. І там вельмі жорстка паказваюцца іменно гэтыя самыя пыткі. І гэта ўсё, ну, то бок паказана праз тое, што, ну, ці этычна гэта ўвогуле, не этычна, і калі паказвалі па тэлевізіі, все такія, ну, типа, гэта сапраўды так адбываецца. А навошта там такія ўвогуле людзі, якія робяць так? Ну, гэта серыі паказана, што, ну, навошта яны? І то бок гэта вельмі, ён такія этычныя пытанні ставіць, ну, калі я глядзеў яго, я быў звязана з серыялам The Boys. Там таксама, пацаны. Не, там як жорсткасць паказана. Вось там, то бок няма такога, што нехта лазерам пырнуў і там кагосьці разрэзала, і кішкі вываліліся, такое ёсць у The Boys. Але там ёсць, як там, не ведаю, іголкі пад пальцы заганяюць, і ты такі, не можаш сядзець ад таго, як гэта паказана. Ну і вось, у The Boys гэты гвалт, ты, ну, у мяне асабіста не пакідае там вогуле ніякіх эмоцый. Таму што, ну, сапраўды, у мяне вось гэтая думка, што проста з табой стваральнікі спрабуюць неяк заігрываць, але, ну, чым тут заігрываць? Калі бы гэты серыял там выйшаў бы там, не ведаю, там, на пачатку нулявых умоўна з гэтым узроўнем гвалту, ну, гэта быў бы выклік. Але зараз там, ну, типа, камон. Плюс яшчэ такая вялікая праблема тое, што на секундочку, сериал уже выходит 5 год, першая, ну, типа, серия, першы сезон выходзіў там у 19-м годзе, і трэба узгадаць кантэкст, калі ён выходзіў, што было ў 19-м годзе. Ну, просто вось гэта... Олимпийские игры вторые. Так. Лукашенко быў всього толькі 25 год на ўладзе. Ну, контекст такі, што тады галоўным... Рада выходзіла шоу з табой і з Нарышкіным. Дякую. І што там было? Ну, типа,
галоўным таким мас-медыйным прадуктам таго часу гэта было все гэты мсціўцы, все гэта, то бок весь гэты канвеер фільмаў Marvel, які выходзіў на той момант там. І The Boys, які выйшаў, ён як сатырычны такі серыял на ўсёй гэтай тэмы, ён глядзеўся такі даволі дерзка. То бок там, тому што, вось у тебя ёсць Marvel, такі буйная карпорацыя, якая вось там кліпае, робіць там мерч, і вось выходзіць The Boys, які гэту тэму абсцёбвае. Зараз ужо няма такого панавання гэтага Marvel, тому што там ужо, па-першае, уже мсціўцы не выходзяць, там, па-другое, усе фільмы, якія выходзяць, усе яны там вельмі херовай якасці, то бок там, што там был Морфеус, Мадам Павуціна, то бок яна там, увогуле там нейкія там ужо... Морфеус, самы Морбіус. Морфеус гэта з матрыцы. Морбіус. Такі. Ось, і карацей, типа, вельмі нізкай якасці фільмы, все і так ужо зразумелі, што, Marvel, пакуль што гэта гаўно, типа, ўжо няма тых прыбыткаў. Смешна, што ты, дарэчы, назваў гэта, вось тыя два фільмы, яны, типа, Marvel, они не Marvel. Типа, яны Sony Marvel. Але, я разумею, пра што это так. Все равно гэта адзін сусвет. На той момант гэта глядзелася даволі дерзка. Зараз гэтага моманту ўжо, па-першае, няма. Па-другое, все роўна, The Boys, яны, арыгінальнага, насамрэч, там мала чаго ёсць. То бок яны ўжо зайшлі на вось гэтае на поле, у якім ужо ёсць такія даволі сур'ёзныя гульцы. То бок, сама канцэпцыя вось дрэнных супергерояў, гэта не новая канцэпцыя. Па-першае, там самае банальнае, самае хіба такое першае з усіх гэтай тэмы, гэта, як яны вартавыя, то бок там комікс, які там яшчэ 80-е выйшаў, там, пра экранізацыю не будзем казаць, там рознае стаўленне да яе, але тым не менш, гэта такі, можна лічыць там эталонным нечым такім, на якіх там The Boys, вядома, не дацягвае, тому што ён там і сам пра іншае, конечно. Але все роўно ён гэту тэму закранае. Гэта калі так ужо казаць, там, типа, з таго, што ёсць проста цяпер, вось такіх вось нейкіх там серыяльны фармат, ёсць вельмі такі наўпроставы канкурэнт, правда, там выйшаў, здаецца, толькі адзін сезон, гэта як ён, Peacemaker, міратворец. То бок таксама камедыйны, таксама пра ўсё гэта, таксама з гвалтам, але ён зроблены неяк лепш, хаця там і па бюджэтам, здаецца, ён меншы, там яшчэ што-небудзь там, але неяк, прынамсі для мяне, як для гледача, ён працуе лепш, то бок ён на мяне спрацоўвае, то бок мне яго цікава глядзець, я ўжо чакаю там другі сезон і ўсё астатняе, там увогуле агульна, калі браць гэту тэму, там, типа, камон, там гвалт і здзек над супергероікай, гэта Дэдпул, як паўнаметражны фільм, ён, вядома, сам па сябе лепш спраўляецца, чым The Boys. Плюс для мяне ён больш дзерзкі, таму што ён гэта частка ўсё ж такі Marvel, хоць там і наўпрост там гэта кінавселенная Marvel, вось гэта... Ужо і часткай будзе. Ужо будзе часткай, і гэты сцёп, фактычна такі самасцёп, самаіронія ад самой кампаніі, яна выглядае больш прыкольна, чым вось гэты нейкія спробы пажартаваць ад The Boys. Таму я не ведаю, больш за тое, ёсць што нават яшчэ калі капнуць там у гады маёй маладосці, як маладосці, там 20+, калі я пачынаў глядзець, быў серыял, не памятаю, як ён в арыгінале, «Адбросы». Misfits. І он з гэтай задачай спраўляецца значна лепшым The Boys. То бок фактычна гэта таксама наўпроставы канкурэнт, проста з іншай эпохі. То бок гэта... Я разумею, што зараз хутчэй за ўсё цэлевая мэтавая аўдыторыя The Boys, это акурат такі там падлеткі, людзі там каля 20, то бок той чалавек, якім я быў там, вось калі глядзеў Misfits. Але Misfits, яны ўсё роўна, гэта нават не справа настальгіі, таму што я глядзеў Misfits, там таксама там не быў такім нейкім фанатам гэтага ўсяго, там таксама неяк скептычна ставіўся, так, але все роўна глядзеў, тому што гэта было прынамсі цікава. Там былі нейкія сюжэтныя хады цікавыя, там персанажы былі цікавыя, за імі было цікава назіраць, і там гвалт, які там паказваўся, там пошлыя жарты, які там паказваліся, все гэта працавала, і гэта все было такое даволі дарэчным. І на той момант
наадварот яно было не то что дарэчным, наадварот было таким дерзкім, тому что ніхто такога по факту на той момант не рабіў. Вось тады гэта была дерзкасць такая да месца, тому что ты глядзіш, думаешь, вау, ніхера себе, ось гэта не пожартавалі такое, по телеку показалі, капец, а зараз ты глядзіш, зібуйся такие, типа, ну окей, нехта зноў там показаў кадры пісюн, ну классно, круто, ніколі не бачыў раней такого, ну, я не ведаю. Калі вам падабаецца The Boys, окей, я нічога не маю супраць, але просто я ввогуле серыял у мяне не трапляе, я не ведаю, я буду яго глядзець вядома до конца, але просто нікому не буду раіць, нам все так. Ну, я гляджу, але, зноў ж, без ненавісці. Але, зноў ж, і скажу, без вялікага захаплення. Я не кажу, што гэта ненавісць, гэта просто абыякавасць. Я просто гляджу, і ён мне не пакідае ніякіх эмоцый. Я такі, ну, окей. Засталося губляць час яшчэ паўгадзіны. Яшчэ 4 до конца гэтага сезона. Што мяне выклікае боль... Ну, то бок гэты серыял, ён норм, я яго гляджу, такі, што будзе далей цікава. Не тое, каб я б з задавальненнем куды-нибудь з'ехаў бы на 4 тыдні, потым вярнуўся бы такі, 4 серыі ёсць, сеў бы за адзін вечар паглядзеў, то мяне гэта нетфліксаўскі фармат, ён мяне вельмі разбэсціў, таму што, все, хочаш, на табе 8 гадзін, глядзі. А вось гэтае на кожны тыдзень, гэта працуе з серыяламі типу Twin Peaks, калі там выходзіў 3-й сезон. Я быў суперфанатам, я глядзеў усе форумы, што тут адбылося, як гэта адбылося, як гэта звязана. Былі нейкія фанацкія тэорыі, што пра гэта сведчыць, што гэта, значыць, хворы чалавек. І гэта было вельмі клёва. Я быў хворы, і гэта было клёва. Всім раю. Я просто глядзеў 3-й сезон. А ты яго глядзеў як? Ты яго глядзеў, калі ўжо ён увесь выйшаў? Ці вось па серыі і потым чытаў? Мне здаецца, я яго глядзеў праз год, як ён выйшаў. Таму што я на той момант вырашыў, што трэба перад тым, як яго глядзець, лагічна трэба будзе паглядзець першыя 2, якія я там глядзеў да гэтага гадоў за 20. Таму, калі там быў малым, там бацькі глядзелі. Я просто паглядзеў першы, паглядзеў другі. Ну, другі быў, вядома, тому што там, наколькі я разумею, і Лінч асабліва там. Ну, там толькі там некаторыя часткі зняў. Ну, карацей, там другая такое сабе. Ну, тым не менш, пачаў глядзець 3, я просто в нейкі момант разумею, тут бесполезно што-небудзь разумець, я просто эстэтычна кайфую ад таго, як гэта все выглядае, як гэта все робіцца. А я, вось... захварэў, чытаў, было вельмі клёва. А тут няма такога матэрыяла, каб сядзець і думаць, а што будзе далей, а што гэта значыць, а што гэта? Гэта просто разбілі на часткі, сядзі, чакай, і ўсё. Плюс да ўсяго праблема яшчэ ў тым, што, мне так падаецца праблема, што ўсё ж такі ёсць першая крыніца. Дарэчы, хуткі фан-факт, першай крыніцай галоўны герой Хьюі спісаны з аднаго вядомага англійскага актора. Ведаеш якога? Так. Саймона Пега. Я ведаю, што такая адсылка была. Яны зрабілі аўтары. Я просто не ведаю, як гэта, наколькі адрозніваецца. Я яшчэ толькі не шмат прачытаў, так што не магу сказаць. Пакуль што супадае з тым, што ёсць. Пакуль супадае Не. Ужо там яны з іншымі супергероямі месяца. Там все трошки па-іншаму. Ладно. Таму што я не ведаю. Мне падаецца, што калі ў цябе ёсць там нейкая першая крыніца, ты ею неяк трымаешься. Слухай, гэта ж розныя медыумы. Тут заўсёды праблема, тому што, па-першае, калі трымаешься першую крыніцу, то... Прыйдуць фанаты, скажуць, не так. Прыйдуць людзі, скажуць, што такое? Калі ты трымаешься першую крыніцу, просто комікс не заўсёды можна удала экранізаваць. То бок там, гэта літаральна угодна, што можна не удала экранізаваць. Просто там ёсць там нейкія сюжэты, ёсць там нейкія сітуацыі, якія там працуюць у коміксе, не працуюць на экране. Таму што я сур'ёзна не магу ўспрымаць там на все 100% там фільмы Марвел, таму што я такі, камон.
Ну я разумею, что па-перша, калі бы гэта працавала бы, ну паска ў тым, што калі ты трымаешься коміксаў, ось ёсць такое, што ты просто не зможаш гэта нармальна паказаць на экране. Калі ты ад першай крыніцы адыходзіш, ты можаш просто наздаваць нейкую херню, якая, па-перша, і першай крыніцы не адпавядае, і ўжо там ўсё астатняе. У меня быў такі прикольны, ну як прикольны серыял. Серыял я ў выніку яго не даглядзеў, не ведаю там як ён скончыўся. Пітчер, здаецца, як ён прапаведнік. Таму што ён пачаў выходзіць, я штосьці, ён так здаецца па серыі там у тыдзень выходзіў, і пакуль я там чакаў, я штосьці для сябе вырашыў, пагляджу коміксы. Ну там типа і пачаў там спампаваў акурат все коміксы, што былі на той момант. Пачаў чытаць, я просто прыхірэў, наколькі комікс, ну значна лепшы за серыял просто. Канстантин, дарэчы, таксама, гэта вельмі клёвы фільм з Кіану Ривзом. Здаецца, серыял уже выходзіў, я его не глядзеў, але якія, клёвыя коміксы про Константына. Ну, потому что, і в прынцыпе, я гляджу, як бы і серыял там па нейкіх сюжэтах, на сцэнах, і он адпавядае таму, што было ў коміксу, але, па-першае, гэта выглядала херова, ну так, не то, што херова, ну, значна горшым у коміксе. Па-другое, ну, гэта вось, ведаеш, праблема экранізацыі, калі там штосьці спрашаеш, нешта выкідваеш. Там з арыгінала, з першай крыніцы выкінулі столькі шмат, і столькі там рэальна крутых нейкіх сцэн, якія там просто экранізаваць. Там, я не ведаю, комікс сам па сябе пачынаецца з таго, што гэты галоўны герой прыходзіць у бар і на падпітку, і просто пры ўсіх пачынае распавядаць пра кожнага, што яму там на споведзях распавядалі. І гэта настолькі была крутая сцэна ў коміксе, я думаю, як гэта можна было не дадаць у серыял, ну гэта просто, гэта максімальна простая ідэя, максімальна гэта просто гэта можна рэалізаваць, а яны там тебе, просто там кідаваюць, я ўжо нават не памятаю, што серыял пачынаўся там. Ну, карацей, комікс, дарэчы, вельмі круты, калі вы там любіце аматар коміксаў. Акурат такі ён таксама гэту тэму плюс-мінус он падобны на The Boys, тым што вось, ну, груба кажучы, там няма супергерояў як такавых, як бы, але он таксама такі даволі жорсткі, даволі такі чорны гумар там, і ў гэтым плане ён працуе вельмі добра. Дом цмока глядзіш? Не, варта. Ну, я в мінулым годзе, здаецца, ці здаецца, у мінулым уже забыўся, мы з дзяўчынай, я наглядзела, я пераглядаў цалкам Game of Thrones і Гульню тронаў. І, ну, я быў, ну, як? Ну, мне спадабалася, вядома, пераглядаць, там нічога там, я не той чалавек, які там хейціл там апошні сезон, там, тому што мне, в прынцыпе, уже было пофіг на тэму. Ну, як гэта, я разумею, што наколькі гэта насамрэч круты серыял зноў там, але ўсё роўна ты не атрымліваеш гэты вайб, які быў у той момант, калі ён выходзіў, ты глядзіш, таму што там былі мільярд, ну гэта быў на той момант самы папулярны серыял у свеце, там было шмат фанацкіх тэорый, асабліва момант, калі там уже серыял перагнаў кніжкі. Гэта там уже... Вось гэта, дарэчы, таксама добры прыклад таго, як вось гэты серыял норм працаваў, калі ён выходзіў серыя па гадзіне, глядзі, абмяркоўвай, што ты... Все абмяркоўвалі гэта, все былі там, і гэта было просто цікава працэсам, не столькі там, як глядзіш, а вось там паглядзіш серыю, там сябрамі абмяркоўваеш, там на форумы заходзіш, там все гэта праглядаеш, это было круто. Зараз як пераглядаў, я просто там некаторыя моманты мне прыходзілася дзяўчыне тлумачыць, ну типа як тлумачыць, я типа проказаў, зараз будзе такі мама. А потым тебе покажу, як людзі рэагавалі на чырвонае вяселле. Ну, типа, ведаеш, такое. Ну, трэба было просто там тлумачыць, што вось там некаторыя моманты, наколькі яны там шакавалі сапраўды, там яшчэ што-небудзь там. Працаваў музейным працоўніцам. І я просто не хачу глядзець гэты Дом цмока, потому што я уже, ну, просто бачу па нейкіх такіх реакциях, что, ну, гэта не то, что, па-перше, там реакции такі даволі слабыя, там ацэнкі гэтага серыяла, наколькі я разумею. Па-другое, ну, няма гэтага вайбу, што усе гэта глядзяць. То бок ты зноў там подписываешься на нейкі сярэдненькі серыял і будзеш свой час губляць. То бок я Гульню тронаў свой час глядзеў не толькі там тому, што сам серыял круты, а просто тому, што гэта было цікава ў працэсе з іншымі людзьмі яго глядзець.
А тут такого няма, не адчуваю гэтага, што усе навокал глядзяць гэты серыял. Апошні раз там з такіх серыялаў, якія там плюс-мінус усе глядзяць, гэта хіба што... Слова пісюна. Не, Stranger Things. Ну, не то, што ўсе, але... Типу, можа быць. Многія глядзяць. Ну, шмат хто. Не ведаеш, мне здаецца, што Stranger Things гэта быў такі серыял, які ўсе... Ну, хто казаў, што яго глядзіце, а насамрэч, типу, 2 серыі паглядзеў, такі я ўсё зразумеў. Можа, да, можа, не ведаю, але вось гэты год Смока, год Дом Смока, ён жа таксама, ну, напісаны па кніжке, пастаўлены па кніжке. І я, у мяне праблема тое, што гэтую кніжку вельмі добра памятаю. І там на 10 старонках тое, што у там 3 серыях, напрыклад. І ты гэта глядзіш, і ты разумееш, як гэта расцягнута. Не, разумею, што... І зноў ж, першы сезон ён выходзіў 2 гады, здаецца, таму. Гэта як Хоббіта здымалі? На што як Хоббіта здымалі? Расцягивали, типа, их? Или зажимали людей? Каб яны хоббітамі сталі? Ты пра што кажаш? Пра экранізацыю Хоббіта. Ты пра то, што там гэта адна кніжка, і на 3 фільмы. Ну, типа того. Ну, там, слухай, там хаця б былі... Зразумела, для чаго гэта было зроблена. Для того, каб ты прайшоў, каб ты грашэў побольше бросіў туды. Але тут, фіг поймі. Карацей, яно вельмі расцягнутае, і з таго, што гэты сезон першы ён выходзіў 2 гады таму ён выходзіў, ці год таму. Anyway. Ён выходзіў вельмі даўно, і ты ўжо глядзіш на нейкіх персонажаў, ты думаеш, хто, гэта такі. А ён з'яўляецца, і наступным разам з'явіцца праз, 3 серыі. І я гляджу, то бок там ёсць сапраўды моцныя сцэны, усе у апошнія хвіліны. То бок ён пачынаецца з таго серыяла, што ўсе такія, што здарылася, трындзец. І ўсё потым, вось гэты персонаж сустрэўся з гэтым, гэты з гэтым, яны сядзяць такі, ё-маё. Ну, што такое? Ну, такое, Смок ляціць, такі, класна. І ўсё, а потым шакуючая канцоўка. І ты такі, ладно. Я паглядзеў потым, што ў кніжкі далей там нагадаў сам сабе. Там вельмі клёвыя сабыцці, вельмі клёвыя будуць на ўзроўні, чырвонага веселья будзе. Усё адбывацца. Але як яго і здымуць, і калі яно будзе, і ў якім сезоне гэта будзе, я таксама мяркую, што гэта, там яго можна здымаць яшчэ там шмат сезонаў, калі вось так ўсё гэта расцягваць. Але ці варта яно таго, я не ведаю. Зноў ж, серыялы трэба лепш за ўсё даваць ім адзнаку, калі ты даглядзіш да канца сезона. Не, то бок гэта ты глядзіш фільм, такі устаў на серызе, такі, ладно, все, давайте. На хросным бацьку, які па НТВ паказвае. Устаеш пасярэдзі серыі, такі, што, я все зразумеў? Не, даглядзі до канца, там сцэна пасля титраў. Вось. Так што, неяк я скептычны. Мне ў гэтым параўнанне слабенькіх серыялаў The Boys, конечно, больш падабаецца. Але ад чаго я лаўлю сапраўдны кайф, я нават на HBO менавіта раді гэтага падпісаўся. Оз. Я на апошніх серыях серыяла пра цюречку. Гэта the best. Там я магу гэтай серыі прыйти паглядзець за адзін вечар. Але Евро-24 гэта не дае, па-першае. А па-другое, я разумею, што пасля гэтага фільма не было там, пасля гэтага серыяла не было паўнаметражнага фільма, не было ніякага спін-оффа. Можа, кніжкі хто пісаў, я не буду гэтым займацца, нічога не буду чытаць. Я разумею, што все, мне засталося 4 серыі і больш ніколі. Ніколі не вярнуся у Оз, у цірачку гэта. Разумееш? Так што я нават не хочу сканчаць его. Засюды можна пераглядзець. Не, там. Можна. Можна пераглядзець. Які наш падкаст, які наш чарговы падкаст. Пераглядайце, сябры, пераслухвайце. У Spotify, дарэчы, можна гэта рабіць. Якія серыялы глядзіце, што параіце паглядзець? Што параіце паглядзець? Дарэчы, у апошніх каментарах там было шмат... Там класныя каментары, здаецца, былі. Не толькі пра гутаркі, пра нешта яшчэ было. Ты памятаеш што-небудзь? Не. Не? Гэта было 12 дзён таму. Гэта было 12 дзён. Мама мія. Я пакуль лістаю, ты можаш што-небудзь сказаць? Ёсць тебе што там запісы, якія-небудзь гутаркі, там шмутаркі? Гутаркі наступныя. 21 ліпеня. Гэта не хутка.
Гэта самы пласіба не тады ж улоць? Не, пласіба 27-го. Дарэчы, вось у гэтую суботу будуць же гушнафест, я паглядзеў там сіндром самазванца і РСП. Я такі, ну все, я туды іду. Там же яшчэ адзін праходзіць у гэты ж час Варушняк. Варушняк, а там хто? Там будзе РСП з сіндром самазванца? Там будзе всякие электронные музыкі. Электронные музыкі. Причем электроніков там будут. Окей. Так, сябры, важная інфармацыя. У нас 398 подписчикаў. Для таго, каб мы пачалі зарабляць на гэтым падкасце вялікія грошы, ну, вы нам чамусьці, я не ведаю, чым не данаціце, але гэта можна таксама рабіць. Нам трэба яшчэ 2 подписчики. Так што, канешне, калі праз 10 гадоў мы будзем... 400 патрэбна. Каб што? Ну, то мы пачнем зарабляць. Манетызацыя 400. Уключыцца манетызацыя. Глядзіце, сябры, вось. Мы, калі праз 10 гадоў будзем пераглядаць гэты падкаст, калі там будуць, там, ведаеш, да нас прыходзіць чамусьці Уітні Х'юстон. Мабыць, таму што Хьюі галоўны герой. Ну, я сумневаюся, што Уітні Х'юстон до нас будзе прыходзіць у госці. Мы будзем такі ўспамінаць. Блін, вось вы памятаеш, у 21-м падкасці мы казалі, яшчэ 2 подписчики, а цяпер у нас 20 мільёнаў. Ахаха. 900. Карацей, каб до нас прыходзіла Уітні Х'юстон, праз 10 гадоў трэба, каб было мінімум 400 подписчикаў, а калі больш, дык лепш. Так, подкаст у подкасте. Так, что с комментариями? Там есть что-нибудь по справе? Или мы час губляем? Мы не губляем час. Мы читаем лепшие комментарии от лепших комментаторов, так что, сябры, мы зараз прочитаем, а потом вы покиньте, и мы еще раз прочитаем. Карацей, пишут нам, что мы ось заахвотили Георгия Смирнова, 2920, поехать у вёску, курэй разводить. Ты такой эфект чакаў ад гэтага подкаста? Ну, пакуль чалавек не прышлі пруфы, гэта ўсё, ведаеш, так, ўсё Георгий Смирнов, 2920, калі ласачка, пруфы, як у курэй разводзіцца. Усім падабаўся гэты выпуск. Бачыш, вельмі шчыры выпуск. Кажуць, што пішуць, што патрэбна больш угарных гісторый разваг пра бытавое. І гэта яшчэ не распавядаў, як мяне на грошы развялі ў Гданьску. Так, хто даглядзеў? Я распавядаць не буду. Бо я гэта распавёў на запісу гутарак. Ну, чакаем верасня. Не спойлерам. Але калі наберем 403 подписчика, то заставим, конечно, их все. Так, ну што? Там, дарэчы, было смешна про тое, што нехта напісаў, што хадзіў на тул у Кракаве, квіткі пачыналася 240 злотых. Мне здаецца, гэта неправда. І мы... Слухай, ну на тул у Кракаве ездзілі 2 музыкаў з гурта Релікт. Я сумнююся. Што іх 3000 злотых ёсць? Не, ну можа і ёсць. Я гэтага не казаў. Не, я разумею. Ну, хутчэй, канешне, былі квіткі за 240 злотых, але што гэта за квіткі? То бок побач недзе з... Блин, 3000 не можа каштаваць квіток на тул. Ну, типа, гэта... Можа, я не каштаваў так, можа там 300 было, і там 300 падобна, блин, на тул, блин, типа, камон. Ды... Металлика і тул аднолькава каштуюць, камон, блин. Можа, металлика таксама 30 злотых каштуе? Ну, карацей, я ўвогуле не разумею, як можна хадзіць на канцэрты, і ты не на танцполе, не на фан-зоне. Опенер будзе... Там нейкія дарагія квіткі. Там Foo Fighters будзе. Я, блин, не ведаю. Ну, я Foo Fighters, конечно, трэба ісці на Foo Fighters, але... У гэтага фэста ёсць вялікая праблема. Якая? Ён заўсёды з нейкімі касякамі прыходзіць, там заўсёды нейкая, у гэтыя даты заўсёды нейкая жэсць з надвор'ем, нейкія там залевы жудасныя, там просто там заўсёды выступы пад ледзь не пад зрывам, і в мінулым годзе плюс да ўсей гэтай непагадзе яшчэ дадаліся на 6 мошак, там просто тіктокі не трапляліся, так што гэта нейкі прокляты фэст. Ну, але пры гэтым квіткі на яго, ну, як бы там нармальна каштуюць, значна даражэй, чым, напрыклад, я там на Містик фэст ездзіў, потому што там хіба на адзін дзень
Ну, напрыклад, там калі ты хочаш, напрыклад, толькі на Foo Fighters зганяць і не хочаш глядзець Дуа Ліпу, няма ніводных жаданняў, то там адзін квіток, здаецца, я учора глядзеў, недзе пад 800 злотых. Сябры, а нам вельмі патрэбны ваши донаты. 800 злотых, калі ласка, назбірайце. Калі ён будзе? Ну, в гэтым месяцы. Не, наступным, так. У вас 3 тыдні. Не, ну, Foo Fighters як бы за 800 злотых. Ну, в прынцыпе, каштуе. Ну, блин, а можа ёсць просто паглядзець, дзе Foo Fighters яшчэ, і за 800 злотых куды-небудзь злятаць, набыць там квіток і толькі на Foo Fighters прыйсці. І вось не быць у адным памяшканні, ну, не памяшканні, у адной прасторы з людзьмі, якія прыйшлі на Дуа Ліпу. Ну, залежыць, просто звычайна, калі ўжо гурт недзе выступае на фэсце, часцей за ўсё ён недзе нейкія фэсты побач яшчэ закранае, але менавіта фэсты, таму што звычайна гурт, ён ўсё ж такі неяк рыхтуе праграму фэставую, якая там на паўгадзіны, на гадзіну меншым нейкая канцэртная там праграма, гэта там і часам уплывае і на нейкія там тэхнічныя складнікі, типа больш, каб людзей працавала, там всякое такое, так што альтэрнатыва будзе такая, што просто ты убачыш Foo Fighters, але хутчэй за ўсё просто на іншым фэсце, які, магчыма, будзе даражэйшы, магчыма, будзе дарога туды. То бок трэба ехаць у Амерыку, і там глядзець. Сябры, мы трэба вельмі нам ваши донаты. Трэба глядзець на Foo Fighters. Ну, можете толькі мне збіраць, а вам на палову менш грошай збіраць. Усе спасылкі будуць у апісанні. Слухайце, глядзіце нас. Spotify, калі ласачка, уключайце таксама. Все, до побачення.